Добрый день, уважаемые студенты, выкладчики. Стало уже доброй традицией на Беларуси напередодні Дня народного адзінства писать диктант на беларускай мове. І сёння уся вялікая грамада беларускіх студэнтаў і школьнікаў усіх навучальных устаноў краіны далучаецца да нацыянальнага свята прыгожага пісьменства. Тэкст диктанта прысвечаны тэме патрыятызму, аб'яднання краіны і пытанням гістарычнай памяці. Дзяржаўнае свята, Дзень народнага адзінства, вяртае нас да лёсавызначальных падзей гісторыі роднай зямлі. 17 верасня 1939 года быў пакладзены пачатак аб'яднанню усходняй і заходняй Беларусі, фарміраванню адзінай беларускай нацыі. Гэты дзень сімвалізуе пераемнасць пакаленняў, самаадданасць беларусаў, непахільнасць дзяржаўнасці і беларускай нацыі. Асабліва актуальна гэта сёння, калі ў свеце назіраюцца ваенныя канфлікты, робяцца спробы дэзарыентаваць грамадства, навязаць штучныя стэрэатыпы. Свята заклікае да аб'яднання самых розных людзей, нагадвае пра сілу і векавую мудрасць беларускага народа. Яно пацвярджае, што адзінства з'яўляецца сапраўднай нацыянальнай каштоўнасцю, якую неабходна паважаць, берагчы і абараняць. І сёння мы ганарымся тым, што ў Рэспубліцы Беларусь у адзінай дружнай сям'і пражываюць прадстаўнікі больш за 150 нацыянальнасцей. Паважаныя студэнты, школьнікі і выкладчыкі, шчыра віншую вас з Днём народнага адзінства. Няхай гэта дзяржаўнае свята для кожнага з нас стане увасабленнем павагі да радзімы, згоды ўсяго беларускага народа. Помніце, што патрыятызм і высокі ўзровень грамадскай адказнасці, адкрытасць і ўзаемадапамога на ўсе часы былі візітнай карткай беларусаў. Усім тым, хто будзе сёння пісаць дыктант, я жадаю выдатных вынікаў, і няхай напісанне дыктанта стане стымулам для дальнейшага ўдасканалення ведаў не толькі па беларускай мове, але і ў галіне вашай будучай прафесійнай дзейнасці. А зараз я хочу предоставить слово наместнику старшыні Союза письменников Республики Беларусь Тельмах Алене Анатольевне. Калі ласка, Алена Анатольевна. Добрый день, дорогие сябры. Я шчыра вас вітаю з Днём народнага адзінства. Сёння усіх нас яднае наша родная беларуская мова. І я спадзяюся, што наша дыктоўка пройдзе вельмі паспяхова. Дзень народнага адзінства – гэта вялікае дзяржаўнае свята і свята кожнага з нас. А зараз праслухаем тэкст дыктоўкі, якая так і называецца «Дзень народнага адзінства». 17 верасня у Беларусі адзначаецца дзяржаўнае свята «Дзень народнага адзінства». Гэта свята прымеркавана да гадавіны пачатку вызвалення заходняй Беларусі ў 1939 годзе, калі Чырвоная армія перайшла мяжу з Польшчай і пачала паход, які называюць вызваленчым. Яго вынікам стала аб'яднанне заходняй Беларусі і БССР, што з'явілася актам гістарычнай справядлівасці і падарыла магчымасць беларускаму народу уз'яднацца, зноў жыць і развівацца у адзінай нацыянальнай дзяржаве. Сённяшняе пакаленне ведае пра гэты перыяд гісторыі нашай краіны пераважна з падручнікаў, кінафільмаў, мастацкай літаратуры. Час данёс да нас апавяданні ветэранаў, якія былі ў гушчыні тых падзей. Яны былі сведкамі і удзельнікамі велічнага подзвігу, неперадольнай мужнасці тых, хто, не шкадуючы свайго жыцця, змагаўся за права беларускага народа быць разам.
Адноўленае ў 1939 годзе адзінства дазволіла Беларусі выстаяць у гады Вялікай Айчыннай вайны, заняць ганаровае месца ў міжнароднай супольнасці, стаць адной з краін заснавальніц Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, а пасля незалежнай і суверэннай дзяржавай. Адзінства Беларусі увасабляе інстытут прэзідэнцтва, які сфарміраваўся ў 1994 годзе і выступае як асноўны механізм забеспячэння абароны суверэнітэту і бяспекі ў сучасным свеце. Галоўным вынікам развіцця краіны за 30 гадоў стала незалежная і самастойная дзяржава, сіла якой у адзінстве народа. Гэта адзінства грунтуецца на тым, што мы ўсе разам захоўваем свае традыцыі, беражом гістарычныя каштоўнасці, верым ва ўзаемапавагу і ўзаемаразуменне. Сёння беларускі народ аб'яднаны ідэяй стварэння моцнай, суверэннай і квітнеючай краіны. Гэтаму спрыяе аб'яўленне 2024 года годам якасці, што з'яўляецца важным крокам на шляху да удасканалення і павышэння ўзроўню жыцця беларускага народа. Наша адзінства – сапраўдная нацыянальная каштоўнасць, якую неабходна паважаць, берагчы і абараняць. Вось такі тэкст, які зараз нам з вами прадстаіць напісаць. Калі ласка, будьце уважлівыя да напісання слоў, звярніце увагу на напісанне слоў з вялікай літары, правільна расстаўце знакі прыпынку. Такім чынам пачынаем. Назва тэксту «Дзень народнага адзінства». Дзень народнага адзінства. 17 верасня у Беларусі адзначаецца дзяржаўнае свята. Адзначаецца дзяржаўнае свята. Дзень народнага адзінства. 17 верасня у Беларусі адзначаецца дзяржаўнае свята Дзень народнага адзінства. Дзень народнага адзінства. Гэта свята прымеркавана да гадавіны пачатку. Гэта свята прымеркавана да гадавіны пачатку вызвалення Заходняй Беларусі пачатку вызвалення Заходняй Беларусі ў 1939 годзе, калі Чырвоная армія перайшла мяжу з Польшчай.
калі Чырвоная армія перайшла мяжу з Польшчай і пачала паход, які называюць вызваленчым. І пачала паход, які называюць вызваленчым. Гэта свята прымеркавана да гадавіны пачатку вызвалення Заходняй Беларусі ў 1939 годзе, калі Чырвоная армія перайшла мяжу з Польшчай і пачала паход, які называюць вызваленчым. Яго вынікам стала аб'яднанне Заходняй Беларусі і БССР. Яго вынікам стала аб'яднанне Заходняй Беларусі і БССР, што з'явілася актам гістарычнай справядлівасці. І падарыла магчымасць, што з'явілася актам гістарычнай справядлівасці і падарыла магчымасць беларускаму народу уз'яднацца. І падарыла магчымасць беларускаму народу уз'яднацца, зноў жыць і развівацца, у адзінай нацыянальнай дзяржаве. І развівацца у адзінай нацыянальнай дзяржаве. Яго вынікам стала аб'яднанне Заходняй Беларусі і БССР, што з'явілася актам гістарычнай справядлівасці і падарыла магчымасць беларускаму народу уз'яднацца, зноў жыць і развівацца у адзінай нацыянальнай дзяржаве. Наступны сказ пачнём з новага абзаца. Сённяшняе пакаленне ведае пра гэты перыяд. Сённяшняе пакаленне ведае пра гэты перыяд гісторыі. Сённяшняе пакаленне ведае пра гэты перыяд гісторыі нашай краіны, перыяд гісторыі нашай краіны пераважна з падручнікаў.
пераважна з падручнікаў, кінафільмаў, мастацкай літаратуры. Пераважна з падручнікаў, кінафільмаў, мастацкай літаратуры. Сённяшняе пакаленне ведае пра гэты перыяд гісторыі нашай краіны пераважна з падручнікаў, кінафільмаў, мастацкай літаратуры. Час данёс да нас апавяданні ветэранаў. Час данёс да нас апавяданні ветэранаў, якія былі ў гушчы тых падзей. Апавяданні ветэранаў, якія былі ў гушчы тых падзей. Час данёс да нас апавяданні ветэранаў, якія былі ў гушчы тых падзей. Яны былі сведкамі і удзельнікамі велічнага подзвігу. Яны былі сведкамі і удзельнікамі велічнага подзвігу. Непераадольнай мужнасці тых, хто, не шкадуючы свайго жыцця, мужнасці тых, хто, не шкадуючы свайго жыцця, змагаўся за права беларускага народа быць разам. Змагаўся за права беларускага народа быць разам. Яны былі сведкамі і удзельнікамі велічнага подзвігу, непераадольнай мужнасці тых, хто, не шкадуючы свайго жыцця, змагаўся за права беларускага народа быць разам. Наступны сказ пачнём з новага абзаца. Адноўленае ў 1939 годзе адзінства, адноўленае у 1939 годзе адзінства, адноўленае ў 1939 годзе адзінства дазволіла Беларусі
выстаять у гады дазволіла Беларусі выстаять у гады Вялікай Айчыннай вайны. Выстаять у гады Вялікай Айчыннай вайны. Занять ганаровае месца занять ганаровае месца у міжнароднай супольнасці. Занять ганаровае месца у міжнароднай супольнасці. Супольнасці. Стать одной из краін. Стать одной з краін заснавальніц. Стать одной з краін заснавальніц Организации Объединенных Наций. Заснавальниц Организации Объединенных Наций. А пасля незалежной и суверенной державой. А пасля незалежной и суверенной державой. Адноўленае ў 1939 годзе адзінства дазволіла Беларусі выстаять у гады Вялікай Айчыннай вайны, занять ганаровае месца ў міжнароднай супольнасці, стать одной з краін заснавальніц Организации Объединенных Наций, а пасля незалежной и суверенной державой. Наступны сказ таксама пачынаем з абзаца. Адзінства Беларусі увасабляе адзінства Беларусі увасабляе інстытут прэзідэнцтва. Институт президентства. Адзінства Беларусі увасабляе інстытут прэзідэнцтва, які сфарміраваўся у 1994 годзе. Сфарміраваўся у 1994 годзе і выступае як асноўны механізм забеспячэння абароны суверэнітэту і выступае як асноўны механізм забеспячэння абароны суверэнітэту і
бяспекі, суверэнітэту і бяспекі у сучасным свеце. Абароны суверэнітэту і бяспекі у сучасным свеце. Адзінства Беларусі увасабляе інстытут прэзідэнцтва, які сфарміраваўся ў 1994 годзе і выступае як асноўны механізм забеспячэння абароны суверэнітэту і бяспекі ў сучасным свеце. Галоўным вынікам развіцця краіны за 30 гадоў стала незалежная. Галоўным вынікам развіцця краіны за 30 гадоў стала незалежная і самастойная дзяржава. Стала незалежная і самастойная дзяржава, сіла якой у адзінстве народа. Сіла якой у адзінстве народа. Сіла якой у адзінстве народа. Галоўным вынікам развіцця краіны за 30 гадоў стала незалежная і самастойная дзяржава, сіла якой у адзінстве народа. Гэта адзінства грунтуецца на тым, што мы усе разам, захоўваем свае традыцыі, беражом гістарычныя каштоўнасці, верым ва ўзаемапавагу, і ўзаемаразуменне. Верым ва ўзаемапавагу і ўзаемаразуменне. Гэта адзінства грунтуецца на тым, што мы ўсе разам захоўваем свае традыцыі, беражом гістарычныя каштоўнасці, верым ва ўзаемапавагу і ўзаемаразуменне. Сказ з новага абзаца. Сёння беларускі народ аб'яднаны ідэяй стварэння моцнай,
Сёння беларускі народ аб'яднаны ідэяй стварэння моцнай, суверэннай і квітнеючай краіны. Стварэння моцнай, суверэннай і квітнеючай краіны. Сёння беларускі народ аб'яднаны ідэяй стварэння моцнай, суверэннай і квітнеючай краіны. Гэтаму спрыяе аб'яўленне 2024 года, объявление 2024 года годом якости. Годом якости. Гэтаму спрыяе объявление 2024 года годом якости, что з'яўляецца важным кроком, на шляху да удосконалення, і павышэння ўзроўню жыцця, беларускага народа. Гэтаму спрыяе объявление 2024 года годом якости, что з'яўляецца важным кроком на шляху да удосконалення і павышэння ўзроўню жыцця беларускага народа. І апошні сказ з абзаца. Наше адзінства сапраўдная нацыянальная каштоўнасць. Наше адзінства сапраўдная нацыянальная каштоўнасць. Сапраўдная нацыянальная каштоўнасць, якую необходимо поважать. Национальная каштоўнасць, якую необходимо поважать, берагчы и оборонять. Я думаю, что тут усе обовязково поставить клічнік. Наше адзінства сапраўдная нацыянальная каштоўнасць, якую необходимо поважать, берагчы и оборонять. Прочитаем текст яшчэ один раз, проверим. Дзень народнага адзінства. 17 верасня у Беларусі адзначаецца дзяржаўнае свята Дзень народнага адзінства. Гэта свята прымеркавана да гадавіны пачатку вызвалення заходняй Беларусі у 1939 годзе, калі Чырвоная армія перайшла мяжу з Польшчай
і пачала паход, які называюць вызваленчым. Яго вынікам стала аб'яднанне Заходняй Беларусі і БССР, што з'явілася актам гістарычнай справядлівасці і падарыла магчымасць беларускаму народу уз'яднацца, зноў жыць і развівацца у адзінай нацыянальнай дзяржаве. Сённяшняе пакаленне ведае пра гэты перыяд гісторыі нашай краіны пераважна з падручнікаў, кінафільмаў, мастацкай літаратуры. Час данёс да нас апавяданні ветэранаў, якія былі ў гушчы тых падзей. Яны былі сведкамі і ўдзельнікамі велічнага подзвігу, непераадольнай мужнасці тых, хто, не шкадуючы свайго жыцця, змагаўся за права беларускага народа быць разам. Адноўленае ў 1939 годзе адзінства дазволіла Беларусі выстаяць у гады Вялікай Айчыннай вайны, заняць ганаровае месца ў міжнароднай супольнасці, стаць адной з краін заснавальніц Арганізацыі Аб'яднаных Нацый, а пасля незалежнай і суверэннай дзяржавай. Адзінства Беларусі увасабляе інстытут прэзідэнцтва, які сфарміраваўся ў 1994 годзе і выступае як асноўны механізм забеспячэння абароны суверэнітэту і бяспекі ў сучасным свеце. Галоўным вынікам развіцця краіны за 30 гадоў стала незалежная і самастойная дзяржава, сіла якой у адзінстве народа. Гэта адзінства грунтуецца на тым, што мы ўсе разам захоўваем свае традыцыі, беражом гістарычныя каштоўнасці, верым ва ўзаемапавагу і ўзаемаразуменне. Сёння беларускі народ аб'яднаны ідэяй стварэння моцнай, суверэннай і квітнеючай краіны. Гэтаму спрыяе аб'яўленне 2024 года годам якасці, што з'яўляецца важным крокам на шляху да удасканалення і павышэння ўзроўню жыцця беларускага народа. Наша адзінства – сапраўдная нацыянальная каштоўнасць, якую неабходна паважаць, берагчы і абараняць. Я думаю, што кожны з вас можа яшчэ дапісаць свой сказ, што для вас адзінства, што значыць жыць у нашай прыгожай роднай краіне Беларусі. І сваю дыктоўку, нашу дыктоўку я хочу закончыць вось такімі сваімі радкамі. Моя краіна, мой бацькоўскі кут, шчаслівы той, хто нарадзіўся тут. Тут карані, мой слаўны радавод, квітней радзіма і яе народ. Дзякуй, сябры. І яшчэ, калі ласка, у мяне вельмі важная для вас інфармацыя, таму што ўсіх цікавіць, а дзе можна праверыць правільнасць напісання дыктоўкі. Таму, калі ласка, заўважце, занатуйце, тэкст дыктоўкі будзе размешчаны ў тэлеграм-канале «Моладзь Бай». Поспехаў вам, усяго самага найлепшага.